Максим Панімаченко. Па-першае, мужчына. Па-другое, чалавек. Напэўна, добры чалавек. Можа, дзесьці трохі хітры чалавек, але добры. Напэўна, так. Увогуле, я ранкам адчуваю, сёння дзень будзе шчаслівы ці не. Вось, напэўна, як толькі вочы раскрыю, вось магу сказаць, як дзень пройдзе. Ну, гэта праўда. А што менавіта мяне ўвогуле робіць шчаслівым? Людзі. Людзі, якія побач. І, напэўна, гэта і ёсць самае галоўнае. Я вельмі чаго люблю, я вельмі не хацеў бы спыняцца любіць і любіць увогуле розныя рэчы. Я яшчэ не стаміўся развівацца і увогуле не толькі ў тэатральнай галіне, а так мяне цікавіць усё новае. Гуляць люблю, лес люблю. Раку сваю ля дома, які ў вёскі. Гэта люблю. Мы заўсёды кудысьці нясемся, кудысьці бегаем, прыгаем. А вось адчуваю сапраўднае жыццё гэта ў сваіх паузах, але вельмі люблю паузы пасля спектакля, калі ты ўжо стомлены і ты вось адчуваеш жыццё. Я вельмі не хачу расчаравацца ў сябе. Дзякуй Богу, што пакуль не. Але назіраеш крышачку так, глядзіш у адзін бок, у другі, я разумею, што так не трэба, але вельмі не хачу стамляцца. А што тычыцца менавіта жыццёвага дэвізу, так можна сказаць, или ж, напэўна, па-нямецку скажу, das Leben ist zu kurz, жизнь вельмі кароткая. Поэтому крэдо, я хочу все поспеть.